Присаживайтесь, не стойте, коли ласка. Все место хватает. Все, кто стоит. Добрый день, шановне господарство. Ефір Радіо Свобода. Ми знаходимося на новій пляцовці, яка називається «Територія правил». Это в Уруччі. Ось така публічна простора для проведення імпрезів, круглих столів, угонорування преміями, конференцій, не тільки по правооборончій тематиці, але і по інших демократичних і остальних тематиках. І ось тільки що тут було вручення угонорування премії правооборончій, а зараз ідзе літаратурная прэмія імя Алехновича за лепшы твор, напісаны ў зняволенні. 2 гадзіны таму адбылося адкрыццё асветніцка-адукацыйнай пляцоўкі «Тэрыторыя правоў», на якой мы зараз знаходзімся. Я прошу прабачэння, што багата хто з вас доўга шукаў тут выхады і ўваходы, як сюды зайсці. Я обещали, что за ближайшие 3 дня мы позначим это в Гугле, как раз оно показывало який стиль. Пиши на стиль. Ось, і все робилося доволі хутко. І от зараз ми вдячні Білоруському пен-центру, який з'являється садом Белорусского дома правового человека, и вдячні Белорусской службе Радіо Свобода, яка так само проводить зараз супольне мероприємство. І ми просто передаємо слово зараз, і ми кажемо, що ми завжди відкриті. Всі наступні мероприємства, коли ласка, з уліком того, що ви тут бачите, ось, це все буде відкрито для всіх радових демократичних організацій, ініціативів, які стоять на ґрунті Декларації правов чоловіка, сьогодні 70-годовим тому документом. І я хочу передати зараз мікрофон організаторам цього мероприємства, старшині Білоруського пен-центру Тетяні Ліпай і старшині Білоруської служби Радіо Свобода Олександру Лукашенку. Дякую велике, Олесю, сябри Білоруського пен-центру. Добрий вечір усім присутнім. Рада вітати вас сьогодні тут. Я присутнічала на відкритті цієї пляцовки. Це вельми уже, скажімо так, не поспів день скончитися, як вже були вручені сьогодні тут одна премія, аж на 3 номінаціях, правооборонча премія. Сьогодні 80-годзе Декларації правов чоловіка. І сьогодні ж ми тут хотіли порушити премію Франтишка Алехновича разом з Радіо Свобода. Не то, як вельми хотіли, лепш, звісно, як цієї премії не було нагоди вручати, але тим не менш доводиться. І я хотіла б передати слово Олександру Лукашуку для привітання нас. Еще раз добрый день, с многими мы уже повидались. Віншуємо Олеся Біляцького, всіх правооборонців з тим, що в Білорусі створена ще одна територія свободи, бо прави чоловіка – це форма існування свободи. А там, де територія свободи, там завсюди життя. Правда, эта формула не має отворотної сили. Не там, де життя, там завсюди свобода. А есть одно выключение все-таки из этого правила. В житті буває і війна, і тюрма. Але завсюди, там, де є територія творчості, там завсюди присутнічає і територія свободи. 5 років провів у зняволенні автор самого знакомитого у світі романа і самого популярного Дон Кихота Мигель Сервантес. Завтра исполняется 100 годов с дня народження Олександра Солженіцина, чия творчість почалася на території за колючим дротом і за кратами. У епіграфі до архіпелага ГУЛАГа Олександр Солженіцин просить пробачення. Он просить пробачення за те, що не все побачив, не все вспомнив, не про все здогадався. Обов'язок бачить, пам'ятати
здогадываться и записывать. Это обовязок только свободного человека. У Беларусі першим надзвичай таленавітым, надзвичай адважна, мужна і вынікова з розгаласам у на шматлікіх мовах краінаў Європи гэтую задачу выканаў Францішак Аляхнович. Сапраўды, Францішак Аляхнович быў першым, хто напісаў пра гэтыя злачынствы сталінскіх лагероў, хаця больш славутым і больш розгалас замеў твор Солженіцына. Тым не менш, наша прэмія прысвечаная Францішку Аляхновичу. Прэмія ўручаецца за творы, напісаныя ў зняволенні. Яна не мае абмежавання па тэматыцы, не мае абмежавання таксама па жанры, гэта могуць быць і мастацкія, дакументальныя творы. Галоўнае крытэрый гэтых твораў былі створаны ў зняволенні і нейкім чынам гэта было звязана з Беларусю. На жаль, на вялікі жаль, хаця прэмія заснаваная ў 2013 годзе, яна ўжо мае вялікую колькасць лаўрэатаў. Гэта Ігор Аліневіч, гэта Зміцер Дашкевіч, гэта Олесь Кіркевіч, гэта Антон Лебедька, Павел Северынец, Олесь Беляцкі прысутны тут, Павел Северынец кудысьці знік. Наколькі я ведаю, тут таксама ёсць Зміцер Дрозд. Ці хтосьці яшчэ, можа быць, ёсць тут з лаўрэатаў мінулых, каго я проста яшчэ не паспела, з кім яшчэ не паспела пазнаёміцца. Тым не менш, іх вельмі шмат, на жаль, за гэтыя гады, пры тым, што прэмія ўручалася не кожны год. Канешне, кожны раз, калі гэтая прэмія ўручаецца, больш, чым віншаваць лаўрэатаў, хацелася б не мець магчымасці ўручаць гэтую прэмію. Але як ёсць пакуль што, і я думаю, што мы можам ужо перайсці да непасрэдна прадстаўлення лаўрэатаў. Конечно, головная вартость уручения любой литературной премии – это короткость, да, коли хутко все идет и доходит до кульминации. И мали встроенным термином, но с іншими знаками. Сёлета мы атрымалі было представлено кандидатов на атрыманне этой премии, люди сами присылали. Это были и с территории Беларуси, и не с территории Беларуси. Пасля абмеркавання разам з Радай Пен-цэнтру і калегамі ў Радыё Свабода сёлета вызначаны 3 лаўрэаты этой премии, и першага альфабету назове Тацяна. Насамрэч, я хацела папрасіць дапамогі ў нашай Рады Пэна, гэта Сергій Дубавец, якога хацела папрасіць дапамагчы прадставіць гэтага першага лаўрэата і абвясціць яго. Гэта блогер Александр Лапшин, які праседзеў пэўны час на Менскай валадарцы, у выніку чаго ён напісаў свае ў кіпцюрах ГПУ пра сённяшнюю беларускую турму. Чаму я зацікавіўся яго лёсам і так унікаў гэту сітуацыю, таму што ён сядзеў разам з Олесем Юркойцем, вядомым краязнаўцам з Астравеччыны. І там шмат было цікавых паралеляў. Лапшына ўзялі за тое, што ён асабіста пакрыўдзіў прэзідэнта Азербайджана, наведаўшы тэрыторыю Нагорнага Карабаха. І ў той жа ступені я магу меркаваць, што Олесь Юркойц сядзіць за тое, што асабіста пакрыўдзіў президента Республики Беларусь, поставивший помник повстанцам 1863 года и зладивший вялізны Касінерский фест. А мы ведаем, что для президента Республики Беларусь постать Кастуся Калиновского выкликает крыўдлівыя пачуцці. Нават орден молодой Беларуси сучасной был скасаваўшы орден Калиновского, які так ні разу і не вручаўся. І па выніку ў сваім блогу Александр Лапшин
написал, как я сказал, эту свою споведь про свою турэмную историю в Беларуси. И что вельми істотна, ён працягвае пісаць, ён працягвае сачыць за гэтым, што тут адбываецца, за ўсімі парушэннямі правоў чалавека. Ён гэта апісвае, ён выходзіць на пікеты ў розных краінах свету. І дзіўна так выйшла, што яшчэ адзін замежнік, Алан Сміт, брытанец, які таксама сядзеў за Алесем Юркойцем, таксама вядзе такую дзейнасць. Ён, правда, не блогер, але ён актыўна пікетуе амбасады Рэспублікі Беларусь з патрабаваннем захоўваць правы чалавека. І сюды ж дадаецца яшчэ адзін замежнік, Йошида Даічі, японец, мастак, які таксама сядзеў з Юркойцем, але ўжо не на валатацыі, а ў Віцьбе-3. І ён рукой, як мастак, ён малюе гэтыя сцэны сучаснага Беллагу, якія мала чым больш гуманныя за тое, што мы ведаем малюнкі з ГУЛАГу. І все плысой. Ён мяне ўразіў актыўнасць гэтага трыо замежнікаў, брытанца, азербайджанца умоўнага і японца, якія вельмі актыўныя ў Фейсбуку. Яны кожны дзень посцяць, яны пішуць, яны ўспамінаюць беларускую турму, яны посцяць звесткі пра парушэнне правоў чалавека ў Беларусі, яны перапісваюцца адзін за адным, яны это ўсё абмяркоўваюць. Это ўсё вельмі жыва выглядае, і вот мы привыкли, что правооборона — это звычайно сумная справа, такая нават трошки халтурная, як бы, все, что маюць, страшно. Яны это все робят с неким огоньком, с некой искрой. Но это не белорусский менталитет, а это нас очень цікаво назирать. Гэты тон, як проявляются вельмі далекие от нас замежники у нашей белорусской теме. Тому такая проблема. Дякую. Як комісії Войцеша Каліхнович здолів з'їхати з Білорусі і може до щастя. Беларускі панцэнтр і Радыё Свабода ушаноўваюць удзельніка конкурса імя Францішка Аліхновіча Александра Лапшына за твор «Лягер смерці» ў цэнтры Менска, дзе на падставе ўласнага турэмнага досведу таленавіта адлюстраваныя каштоўнасці чалавечага духу і свабоды. Ну, мы знойдзем магчымасць перадаць узнагароду лаўрэату. Ну, а цяпер наступный лауреат этого года, и его представить, Татьяна кажет, что вы попросили у Владимира Орлова. Добрый вечер, дорогие сябры. Я сегодня згадывал, что сказали вядомые люди, творцы, литераторы про турму. И вот что я знайшов в своей памяти. Лопе де Вега колись написал, что турма раскрывая у человеку найлепшие якости. Камю лічыў, што турма чакае бесстрашных. А афарыст польскі Станіслав Езулец дасціпна заўважыў, што тыя людзі, якія найбольш прагнуць свабоды, вельмі часта чакаюць яе ў не самых камфортабельных памяшканнях. Все сказано.
дане дотичить, на мою думку, Владимира Никляєва, нашого видатного поета, прозаика, лауреата не только белорусских космополитиков, але и международных премий, вядомого в свете творцов, кандидата у президенты у 2010 году. Владимир Никляев был моим кандидатом, я был сирот его доверенных особов, и в один из передновогодних дней того самого 2010-го мы пришли в Генеральную прокуратуру, я, мои коллеги-литераторы, под конвоем, можно сказать, потому что от подъезда у нас уже сустракали по двое хлопцев цивильным. Мы пришли как запотребовать, показать нам Никляева живого, альбо мертвого. Ну, нам его не показали. Ни таким, але, як мы ведаем, ён все-таки выжил, перемог нелюдские выпробования и написал невероятно вознесные, бесчетные, глубокие листы до воли, до своей зонки и до воли, до свободы. И он написал великий раздел «Туремная библиотека», який войшов у недавнюю книгу «Только верши». Ну, а покольки турма знову і знову чекає безстрашно, то головне свято этого года, это десятигодие, не одного десятигодия для нас, белорусов, 100-годия обвящения незалежности Белорусской Народной Республики. Владимир Никляев так само сустракал у турме, где он написал верш до 100-годия БНР. Вот за все гэтыя творы и за гэтыя вершы, і магчыма правучыць сёння, Владимир Никляев и ганаруецца сёння премией имя Франциска Лихновича. Да? Я не згодний ні з Лободеваром, ні з Камю, і ні в безстрашних. Тут фокус і не в самих смелих, і не в тих, хто бьется только за свободу, бо сидячи в турме не только бьется за свободу. Той же автор Дон Кихота сидел, ну, за звичайный крадеж, он был, займался провиантом для Королевского флота, ну, стягнул, але это пошло на количество светлой литературы. Недалече у туремной библиотеки есть верш, который скончается у Севилии. Спекота, в турме прохолода, можно с Нового года начать Дон Кихота. У турму потрапляють різне, але з турми виходить ті чоловік, ті ніхто. Ті чоловік, ті ніхто. Вельми тяжко витримати той процес, основний процес туребного життя, коли тебе з чоловіка хочуть зробити ніким. Це вельми тяжко. І ті люди, які пройшли, вже самі засталися людьми, вже просто самі по собі заслуговують поваги. Я ще отдельно поважаю тих людей, а за
тое, што ў нас ну, такі пераважна вербальны нейкі час, я маю на ўвазе менавіта Беларусь, дзе змаганне перайшло у кабінеты, у офісы, дзе зноў бясконцыя размовы пра дэмакратыю, пра правы чалавека, пра свабоду, гэтыя людзі застаюцца людзьмі дзеяння, людзьмі ўчынкаў. І гэта вельмі важна. І у іх шэрагу якраз найперш ты не зломлены, хто ці так доўга, як Статкевіч, ці Сервантас, ці карацей, месяцамі, суткамі, але прыйшоў гэтае выпрабаванне на стрыжань сапраўднага чалавека. Я віншую ўсіх, хто атрымаў гэтыя прэміі, хто атрымоўвае іх сёння. Спадзеваю вялікага, што ў нас новых лаўрэатаў не будзе пры сённяшняй сітуацыі. У мяне няма, але я гэтага, як і заснавальнікі прэміі, хацеў бы. Дзякую. Мы просим вас застаться. Моя коллега Татьяна Нядбай обвестить зараз імя третьего лауреата. Узнагароджується Ольга Ніколайчик за твори у книзі «Бо», де на підставі власного туринного досвіду таленавіта адлюстраваныя каштоўнасці чалавечага духу і свабоды. Ці ёсць Ольга тут? Нема. Ольги пакуль нема, мы попросим лауреата сёлетнего Владимира Некляева сказать некалькі слоў пра іх. Вось развіццё, власна кажучы, тых слоў, той думкі, пра якую я ўжо сказаў, пра людзей слова і людзей дзеяння. Ольга Николаевич феноменальная постаць. Это вот человек просто скіраваны усёй сваёй сутнасцю, усім сваім нутром надзей. Я сустракаў у розных абставінах. На мітынгах пратэсных, у Беларусі, ва Ўкраіне, амаль што на
А теперь вот это. Речь пилять. Ой, все. Да, есть. Еще пирожки есть. Как белорусская стиль. Зняти застається. Усім велике дякую, Білоруський пен-центр, Радіо Свобода, ще раз віншую з лауреатом. Ну і працюємо обвістити. Ну і ми повинні обвістити черговий сезон цієї премії. Хутко вже починається Новий год, тому звертаємося до усіх, хто, на жаль, мог потрапити у зневолення, але на щастя мог написати щось там, досилати свої твори на адрес Радіо Свобода або на адрес Білоруського пена, а знак, що в этом определено Рихновича. Дякую. Jeszcze, коли можна, хвилинка вашої уваги, я просто не вірила, що ви так будете. Новий час, підчас вручення премії Рихновича розпочав акцію писання поштових білоруським політв'язням. І ось, будь ласка, можна звертатися до Миколи Зенька, щоб підписати і записати поштову. Ще раз. Літерально пару слов. Наша газета завжди підтримувала політв'язнів і сталася першою газетою, яка, наприклад, надрукувала книгу Магадан Ігоря Гнєвича, яку, напевно, ми читали. І ми вирішили підтримати цю ініціативу, прийняли ім'я Францишка Рихновича. І увогуле ще раз підтримати політв'язнів наперед Нового года і коляду. І всі ми будемо зустрічатися, якби коляди зі своєю сім'єю, зі своїми сябрами. А хтось їх буде зустрічати на нарах, об этом не треба ніколи забуватися. І ми можемо зробити життя цих людей хоча б у цю хвилину простіше трохи, більш цього, зібрати їх просто своїми ширими словами підтримки. Для того, щоб це зробити, ми роздрукували декілька поштовок, декілька десятків поштовок, які рядом з 8 назад там лежать, разом з цими шариками жовтими. І можна підійти їх підписати, там є відповідні адреси політв'язнів. Якби на кон політв'язнів так само такий делікатний момент, що ви напевно ведаєте, що офіційно політв'язнів признали тільки один якби чоловік, це Микола Жемчужний, але форум свободи політв'язнів в Білорусі працює нашмат більше людей, які так чи інакше трапили, закратили за свою політичну і громадську активність. Як ви сказав Владимир Прокофьевич тільки що насамрэч большасць барацьбы зараз вядзецца ў кабінетах ці ў лепшым выпадку ў соцсетках, так вось там адресы людзей ёсць, якія якраз такі не ў соцсетках і не ў кабінетах вялі барацьбу, вялі пераважна на вуліцах або ў іншых якби не менш важных сферах, і за гэта апынуліся за кратамі. Таму заклікаю вас падысці туды назад і вось ля вакна і падпісаць там паштоўкі любому політв'язню, якому пажадаеце. Усім дзякуй за увагу. Вас, Дякую.